Вітаю вас, гэта беларусацэнтрычны праект пара. Тое, пра што я сёння буду казаць у гэтым відэа, магчыма, это многіх шакіруе. Так, нехта палічыць, што это канспіралогія. Нехта напалохаецца, таму заклікаю ўражлівых людзей проста далей не глядзець. Ёсць сцэнарый, які абмяркоўваецца інтэлектуаламі, тэолагамі. Ёсць падставы абмяркоўваць гэты сцэнар, які ўвогуле мяняе ўсё не толькі для Беларусі, а і для ўсяго свету. Я маю магчымасць у межах праекта «Пара» з вамі гэтым сцэнаром падзяліцца. Хоць, зноў-такі, кажу, што это многіх можа шакіраваць. А калі глядзець на больш прыземленыя рэчы, бачыце, я дапусціў хібы ў сваіх ацэнках, чакаючы, што пасля выбараў у Злучаных Штатах падзенне коштаў на нафту, удар па расійскай эканоміцы, будзе спроба нанесці Расіі стратэгічную паразу. Гэтага не адбываецца, гэта факт. І калі глядзець на гэтыя дыалогавыя ці ўжо перамоўныя працэсы па лініі Трамп, Пуцін, Зеленскі, так выглядае, асабліва калі чытаеш прапаганду, а прапаганда кругом. Людзям вешаюць локшыну на вушы, што Трамп з Пуціным спеліся, што яны ледзьве не таварышы і гэтак далей. Не, насамрэч, антыподы. Трэба глядзець на медыі, на гэтыя папулярныя, сусветна вядомыя. Чые палітычныя інтарэсы яны абслугоўваюць? А вось груп варожых для Беларусі, якія не ўспрымаюць Беларусь як суб'екты, наносяць нам шкоду. А калі адкінуць это прапагандысцкае шалупінне, у тым ліку не глядзець многія украінскія медыі, якія, як аказалася, абслугоўваюць інтарэсы тых жа палітычных груп, то апынаецца, што ўсё зусім не кепска. Было кепска, а зараз робіцца лепш. І ў гэтым відэа я хачу пагутарыць, куды ўсё ідзе і куды можа дайсці, калі не вось гэты сцэнар, які варта абмеркаваць. Сёння я доўга запрагаю. Ёсць магчымасць падтрымаць праект «Пара» донатамі, спасылкі ў апісанні пад гэтым відэа. Можна стаць, дарэчы, спонсарамі ў YouTube, падтрымаць наш канал. На жаль, не маем сцэнаграфіі, не маем ток-шоу, хоць усё для гэтага падрыхтавана. Няма навінаў штодзённых выпускаў нашых відэа. Такая сітуацыя. Всё падрыхтавана для рыўка. Так, 50-100 тысяч праглядаў. Розныя платформы. Няма інвестараў, а донаты, якія прыходзяць, 90% людзей ўнутры Беларусі знаходзяцца. Якія там донаты? Часам высылаюць пэўныя сродкі. Падчас мінулага відэа быў донат у 50 еўра, напрыклад. Шчыры дзякуй гледачам, хто аказвае такую увагу нашаму праекту. Но мы разумеем, што на жаль, парадак коштаў такі цяжка рабіць, не маючы інвестыцый, цяжка рабіць, замахнуцца на такі агульнанацыянальны праект. Але хто зацікаўлены? Бо з рознымі фондамі, шмондамі мы не можам дамовіцца, не можам проста пайсці на кампрамісы па шэрагу пытанняў, і агулам сітуацыя цяжкая. Хто зацікаўлены, калі знойдзецца інвестар? E-mail у апісанні пад гэтым відэа. Другое. Баец полка Каліноўскага, пазыўны Ісус. Паважаны чалавек, які яшчэ ў Беларусі абараняў пратэстоўцаў адамапаўцаў, так абараняў, што не змаглі нават затрымаць, потым затрымалі, адседзеў тэрмін. З 22-го года знаходзіцца на вайне зараз у Пакроўску. Чалавек, такая ў яго місія ў тым ліку, сваімі сіламі за свой заробак аднаўляць аўтамабілі для перавозкі мінамётаў. І ёсць праблемы, няма сродкаў на гэта. Вось такая сітуацыя. Адкрыты збор. Хлопцы з полка Каліноўскага адшкварылі рэпутацыю Беларусі. Яны ў тым ліку, я думаю, вайскоўцы ў Беларусі разумеюць, спрыяюць таму, каб не было вайны на тэрыторыі Беларусі. Вось у чым нюанс. Таму, калі б кожны другі вайсковец лукашэнкаўскі скінуўся хаця б па даляру, можна было б арганізаваць яшчэ такіх 5 аўтамабіляў для перавозкі мінамётаў. Спасылачка ў апісанні пад гэтым відэа, а я пераходжу да сутнасці. Папярэднія ўрады кшталту байдэнаўскай адміністрацыі, левай, кшталту ўлада ў важнай дзяржаве ў Нямецчыне, дзякуй Богу, што там усё змянілася. Шольц. Это все шкодныя палітычныя сілы для Беларусі. Бо яны не разглядаюць нас як суб'ект увогуле. Яны, гэтыя все стратэгічныя дыалогі, это локшына на вушы. Кіхаць ім хацелася на Беларусь. Паглядзіце, вось Меркель, так, легендарная лідарка Нямецчыны. Быў такі паэт беларускі, так, Муштэнка, забываюся ягонае прозвішча, з Гомля. Ён быў знаёмы з Меркелю, юнацкія гады,
Тады это была вот Нямецчына, вот была ГДР, а Меркель была кшталту камсамолкі. Яны ў юнацкія гады запрыязніліся, была перапіска, значыцца, які харошы камунізм, камсамол, там, штазі і гэтак далей. Вот выхадцы адкуль. Можа быць, і знаёмыя з Пуціным былі асабіста, калі Пуцін служыў на тэрыторыі ГДР. Вось гэтыя даўнія сувязі, адкуль ногі растуць. Это ж взять, пазакрываць атамныя станцыі для того, каб трапіць у залежнасць ад расійскага газа. Ну, монстры стратэгічнай думкі і гэтак далей. І гэта працягвалася гадамі. Беларусь як суб'ект, важны стратэгічны суб'ект, увогуле ніяк не разглядалі, і мы сёння ў той кропцы, у якой апынуліся. З тымі ўрадамі, з тымі ўладамі левымі. Это быў для нас дакладны шлях да страты суверэнітэту. Вось што я ведаю дакладна. А сённяшні варыянт, так, Мерц у Нямецчыне, Трамп у Злучаных Штатаў, это для нас шанс, і я застаюся абсалютна перакананы у гэтым. Што яшчэ вельмі важна? Тое, што яны займаюцца Украінай пры сённяшняй сітуацыі, это вялікая ўдача для нас. Кіруецца стратэгічнымі пытаннямі. Таму што, на жаль, з-за розных там Байденаў атрымалася сітуацыя, што Расія, якая атрымала ў лоб у 22-м годзе, здавалася б, можна было дабіваць, ну, монстр паўстаў з попелу, это армада, 600 тысячаў людзей толькі на тэрыторыі Украіны. Это, ведаеце, сіла. Яны могуць тэхналагічна прайграваць, але маюць пасіянарную моц. Вот гэтыя вось ванькі, якія з галешы, з гразі вылезлі, ну і як бы нічога ты там вартага ў жыцці не зробіш, а героем стаць можаш і грошай зарабіць. Натхнёныя пад наркатой, не пад наркатой, яны ідуць штурмаваць пасадкі, і не здаюцца ў палон, страляюць у сябе. На захадзе ніхто сябе так не будзе паводзіць. І гэта вельмі небяспечны вораг, а дадайце патэнцыйна кітайцаў, а паўночна-карэйцаў, фанатычных абсалютна. Это сур'ёзны вораг. Разумееце, далі сфармавацца гэтай восі зла, і зараз это сур'ёзная армада, якая пагражае заходняй цывілізацыі. І нешта здараецца ў Тайвані, тут жа разгараецца з беларускага плацдарма, з Украіны, калі Украіна ўпадзе, канец Еўропе, так, канец, а потым дойдуць і да Злучаных Штатаў Амерыкі. Вось у чым праблема. І все гэтыя наратывы, крытыка у бок там Макрона, всіх вот этих вот лідараў, такая вось фанаберыстая паводзіны Трампа, ведаеце, я правёў бы такую аналогію, як вот бацькі ж любяць сваіх дзяцей, но крычаць на сваіх дзяцей, пагадзіцеся, часцей, чым на чужых дзяцей. Не таму, што яны больш чужых любяць, а таму, што хочуць лепшага для свайго дзіцёнка. І, можа быць, неправільна робяць. Так, ну, крычаць на свайго, каб ён там лепш выхаваўся. От я думаю, правільная аналогія датычна дачыненняў Трампа з партнёрамі з Еўропы, там, з Канады і гэтак далей. Што яшчэ важна? От станьце вы на месца гэтага Трампа. Прыходзяць да ўлады, а сітуацыя такая, што дзяржаўная запазычанасць, дзяржаўны доўг Злучаных Штатаў у год 2 трыльёны даляраў. Дык яны наўпрост кажуць, што гэтая сітуацыя пагражае ўвогуле існаванню Злучаных Штатаў Амерыкі. А Злучаныя Штаты Амерыкі вот наўпрост мас кажа, это яшчэ і слуп заходняй цывілізацыі, все на нас спадзяюцца, і калі мы ўпадзём, всяму заходняму свету канец. Вот такая ситуация. А тут такие проблемы с дзяржаўным доўгам. І тут высвятляецца, што арганізацыя кшталту USAID, вот якія там спынілі фінансаванне па ўсім свеце, што это быў інструмент, які бюракраты выкарыстоўвалі для самазбагачэння. Я сам сведка, разумееце, вот этой вот такой грантавай падтрымкі. Даецца на праект 200 тысяч даляраў, допустим, так, а реально выделяется, вот у документах прописано 2 миллиона, тебе 200 тысяч, остальные забирают там всякие имплементеры, бюрократы американские, и лічыцца, что тебе 2 миллиона выделили. Ну так что это такое? Это инструмент для узбагачэння вот этих бюрократов. И это с кишэняў американских податкоплатников. Тому вот эта вся ситуация со спынением финансования, это абсолютно правильный крок. Шчыра кажучы, па мне, ён трошки ударыў у адным праекце. Я маю праблемы, но это правильно. Это правильная стратегія абсолютно. Таму што все ідзе ў глухі кут для Амерыкі. І яны павінны вырашаць эту праблему. І, можа быць, вот у такі момант магло б быць і не да Украіны. Тым больш, што
Корея, Тайвань, Близький Усход, Ізраїль, так, от їхні завжди були пріоритети. А тут, дякую Богу, что приоритетное одно из питаний номер один – это вырашение российско-украинской войны. И тут, як ни крути, ключ до перемоги, и он все одно лежит праз Беларусь. То есть довесок у выгляде Беларусі, беларускага плацдарму, ён неабходны для вырашэння этого пытання. Таму і сітуацыя па Беларусі, пытанне Беларусі будзе паўставаць, і гэта шансы для нас. З майго пункту гледжання, стратэгічная задача Злучаных Штатаў датычна Беларусі, хутка это здарыцца ці не хутка это здарыцца, зрабіць так, каб расейцы не маглі скарыстаць нашу тэрыторыю як вайсковы плацдарм у незручны момант. Прынамсі, каб Беларусь была рэальна нейтральнай, каб у Беларусь у кожны момант не магла зайсці Арда і напасці на краіны еўрапейскага звяза. Это калі казаць проста. І паверце мне, знойдуцца лейцы, знойдуцца варыянты, каб такой дамоўленасці дасягнуць. І суправаджацца это можа самымі рознымі варыянтамі. Для пачатку могуць дамовіцца з Пуціным, прыбраць Лукашэнку. Пуцін будзе не супраць, дарэчы, такога варыянта. Вось паказаць свету, што нейкія пазітыўныя працэсы ідуць для пачатку. Могуць быць варыянты, каб арганізаваць у Беларусі свабодныя выбары, так, пад кантролем міжнародных арганізацый. Но все ж разумеюць, што калі б сёння адбыліся такія выбары, свабодныя, дэмакратычныя, далёка не факт, што ў іх перамагла б Святлана Ціхановская, калі б яна ў іх удзельнічала. Сцэнароў можа быць цэлая купа, у тым ліку негатыўных сцэнароў, і ў гэтым плане мне блізкае меркаванне палітычнага аналітыка Пётра Рудкоўскага, чалавека не хайповага, так, не папулярнага, там, не суперзоркі Ютьюба, але сцэнары якога, не тое, што спраўджваюцца, так, а з'яўляюцца часта адэкватнымі. Паслухайце, калі ласка. Думаю, што няма падставаў ні для панікі, але таксама і няма падставаў пакуль што для асаблівага аптымізму. Бо тое, што адбываецца цяпер з Трампам, не з Трампам, в сэнсе ягоныя дзеянні, яго акружэння у дачыненні да Пуціна, да Ўкраіны, можна патлумачыць як гульнёй скіраванай на тое, каб заманіць Расію да перамоваў, а які будзе вынік, ён можа быць вынікам амаль, напэўна, кампрамісным, але можа быць абсалютна разыходзіцца з тым, што Пуцін, яго акружэнне, там Крэмль жадаў суадносна тут, як мінімум, выйгрышу Расіі не будзе. Тым не менш, можна гэта патлумачыць таксама тым, што гэтая справа Еўропы, усходняй Еўропы, Украіны, Пуціна, яна з'яўляецца на 3-м ці 4-м месцы, абсалютна не з'яўляецца прыярытэтам, і задача стаіць любой цаной, можа не любой, але амаль любой цаной, чым хутчэй гэта вырашыць, і каб гэты галоўны боль знікнуў. Канешне, гэта тлумачэнне было як для Украіны, так для рэгіёна і амаль, напэўна, для Беларусі кепскай навіной. На жаль, тут абедзве на дадзены момант інтэрпрэтацыі, трактоўкі раўнаважныя, і застаецца толькі тут, хто веруючы, напрыклад, веруючы, маліцца горача і спадзявацца, што гэта ўсё ж пойдзе ў лепшым напрамку. Сябры, я записываю гэты кавалак у другі раз, як быццам нешта мне замінае, так? Можа быць, важная рэч, я зараз буду казаць, я пераходжу да гэтага альтэрнатыўнага сцэнара. Пётр Рудкоўскі сказаў, што непрадказальная сітуацыя, час маліцца Богу. І такія рэчы казаць у медыях, лягчэй гранату ўзарваць перад камерай, агаліцца, амаральныя рэчы рабіць, злачынныя заклікі, чым казаць пра Бога. Каб паміж намі была шчырасць, то я павінен сказаць вам, што я лічу сябе хрысціянінам, і мой Бог Ісус Христос. Это каб была шчырасць, каб вы разумелі, таму што гледачы самыя розныя. Слухайце, увогуле, якую ролю сыграла хрысціянства для заходняй цывілізацыі? 2025 год ад нараджэння Христова, вось адкуль это ўсё лічыцца, наша эра, так, калі нарадзіўся Ісус Христос. Это ж не проста так. Увогуле, нават у Беларусі і ў многіх краінах з'яўленне пісьменства,
адукацыйныя працэсы, іхны запуск звязаныя з хрысціянствам. І маса самых розных рэчаў. Самая папулярная кніга на планеце Зямля. Біблія, это бясспрэчна. Самая папулярная асоба медыйная на планеце Зямля. Ісус Христос. Хоць мы не рабілі з ім відэа і фота, но гэта ёсць абсалютны факт. Функцыянаванне бізнеса, зрэшты, слухайце. Пратэстанцкая этыка і дух капіталізма. 1905 год, праца Макса Вебера, вот этой ідэі продать 1000 тэлефонаў на кожным зарабіць $10, чым продать один і зарабіць 1000. Покупнику добра, табе добра, добра для бізнеса. Это вот ідэі, пратэстанцкая этыка, яе прынцыпы. Працуеш, мыеш туалеты, мый, як для Ісуса Христа. Ідэальна. Это таксама ідэя з пратэстанцкай этыкі. Дэкларацыя правоў чалавека грунтавалася на глыбокай хрысціянскай ідэі, на хрысціянскіх прынцыпах. А вот это дзеянні левакоў, якія цягнуць нас у камунізм і ўвесь заходні свет, абвяргаюць хрысціянскую ідэю, вядзе заходнюю цывілізацыю да поўнай дэструкцыі, да знішчэння. Па-мойму, это відавочна. Таму я зараз хачу пагаварыць і звязаць з сённяшнімі падзеямі, бо гэта абмяркоўваюць тэолагі, інтэлектуалы, хоць і не публічна. Карацей, у Святым Пісанні ёсць такая кніга «Адкрыццё». Па-расейску «Откровение Иоанна Богослова». Там яшчэ «Апокаліпсіс» называюць гэту кнігу. І пачалося абмеркаванне, а ці не перажываем мы зараз менавіта гэтыя часы, калі на нашых вачах пры нашым удзеле адбываюцца гэтыя прароцтвы. Апакаліпсіс і другое прышэсце Ісуса Хрыста. І тут вось за чым варта сачыць. Якраз такі за Ізраілем, Палестынай, за Ізраілі-палестынскім канфліктам. Якая тут у нас цікавая сітуацыя? Ось у Святым Пісанні, канешне, прайшоў час. Метафоры могуць па-рознаму інтэрпрэтавацца. Невядома, якія змены ўвогуле адбыліся з гэтай кнігай «Адкрыццё». Мы этого ўсяго не ведаем дакладна, але там апісанае, што будзе адбывацца перад канцом свету, так? І канкрэтныя прыкметы гэтага часу. Адбывацца будуць жудасныя падзеі, кшталту вот ковід, нашмат горшыя пандэміі, па ўсім свеце, баявыя дзеянні проста па ўсёй планеце, як зараз на ўсходзе Украіны. Я зараз так вобразна это все апісваю. Розныя катаклізмы кшталту спынення гальфстрыма з-за таяння льдоў у Арктыцы. І тады замярзае Брытанія, Іспанія, а ў іх жа ацяпленне там, у Іспаніі няма, батарэй няма, людзі гінуць, катастрафічная сітуацыя, поўнае бяспраўе, войны, все хочуць выйсці з гэтай сітуацыі. І ў гэты момант паўстае старажытны іудзейскі храм, у якім засядае антихрыст. І зараз я хачу вярнуцца да падзеяў нападу Хамаса на Ізраіль у 23-м годзе у кастрычніку, калі не блытаю, так? Вам не падалося падазроным тое, што ім удалося прайсці праз мяжу, як проста ножу масла? Это ж была дата, юбілей пачатку вайны суднага дня, калі так можна казаць. Сімвалічная дата. І прапусціць такі напад, Масад прапусціў такі напад, такая спрытная, легендарная спецслужба, якую стварыў, дарэчы, Ісэр Харэль, ці Ізраіль Гальперын, нарадзінец Віцебска, наш земляк з вами, это Масаду, канешне, надае статуснасці. От узялі і прапусцілі. Такі жудасны. А ці не была это правакацыя, гэты напад? Для чагосьці. А сёння ўжо гучаць з вуснаў Трампа наратывы, што палестынцаў трэба ўвогуле выштурхнуць з сектара Газа. Дык вось, вяртаюся да гэтага старажытнага храма. Размяшчацца ён мусіць на храмавай гары у Іерусаліме, дзе ўжо стаяў першы Іерусалімскі храм. Гэта 10-е стагоддзе да нашай эры ён паўстаў. Потым быў зруйнаваны вавіланянамі, 586 год да нашай эры. Там праз 48 год пры Кіры Вялікім пачалося аднаўленне гэтага храма, паўстаў другі храм Іерусалімскі на храмавай гары. І ў 70-м годзе нашай эры рымляне яго знішчылі, і засталася толькі сценка, вось эта легендарная сцяна плача, якая на гэтай храмавай гары.
То бок это культавае месца для іўдзеяў, і іхная ідэя фікс збудаваць вось гэты трэці іерусалімскі храм. Таксама храмавая гара это культавае месца для хрысціян, туды, куды ступала нага Господа, у тым ліку гэты другі іерусалімскі храм, і культавае месца для мусульманаў. Там знаходзіцца мечеть Аль-Акса, і яна ўвогуле трэцяя па значнасці для мусульман усяго свету. Вот такая сітуацыя. Усходні Іерусалім дэ-факта належыць Палестыне. Кантралюе, канешне, Ізраіль, але дэ-факта належыць там шмат арабаў наведваюць там для іх сакральнае месца і гэтак далей. Дык вось для таго, каб збудаваць там гэты трэці іерусалімскі храм, это ж будуць пратэсты, это ж храмавая гара, там культавая мячэць. Ці не для гэтага агушваюцца ідэі выштурхнуць палестынцаў з сектара Газа, увогуле іх прыбраць. Хоць яны таксама ж прэтэндуюць на этой землі, это ж таксама біблейскі народ пайшлі ад філісцімлян. Вот такія развагі сёння у інтэлектуалаў, у тэолагаў, ці не перажываем мы прама вот пры нас, пры нашым удзеле падзеі канца свету, апакаліпсісу. Таму будзем сашыць за этой храмавай гарой, за падзеямі на Блізкім Усходзе. Я думаю, што такі сцэнар, калі сапраўды сёння мы маем справу з гэтым сцэнаром, з гэтым прароцтвам з Бібліі, но это катастрофа для агностыкаў. Всё, канец свету, жыццё скончыцца, всіх не стане. Вот так это будзе ўспрымацца. Ну, для хрысціян, уявіце, калі мы сустрэнемся з Хрыстом, да, як бы вот пры нашым жыцці, да, это ж класна. Вось. Ну, тое, што я зараз вам апісаў, гэта трэба ўспрымаць на ўзроўні, канешне, сцэнара. Але ведаеце, яўрэі – Божы народ, а беларусы з яўрэямі – это асаблівае дачыненне. Паглядзіце на іх гістарычная асоба нумар 1 Віленскі Гаон. Ён жа нарадзіўся пад Берасцем. Першы прэзідэнт таксама з Беларусі Хайм Вейцман. Увогуле адраджаў мову іўрыт Элізер бен Егуда з Лужкоў Віцебскай вобласці. Все наши люди, можна сказаць. Шымон Перес, Беньямін Нетаньяху мае карані з Беларусі. Там амаль што кожны, так? То бок у нас было нейкае, вот, ведаеце, асаблівыя стасункі з яўрэйскім народам з часоў Вялікага княства Літоўскага. І многія, вот Зальман Шазар, это экс-прэзідэнт Ізраіля, ён казаў, што вот у Беларусі да нас ставіліся па-асабліваму. Дык, можа быць, раз яны Божы народ, можа быць, і на нас у Господа свае планы. І ў мяне ёсць перакананасць абсалютная. Здаецца, гэтыя працэсы, якія адбываюцца, жудасныя, кашмарныя. От многія людзі, як я, просто все ў сваім жыцці матэрыяльнае страцілі і сёння на мяжы выжывання знаходзяцца, а от нейкі пазітыўны погляд у мяне на будучыню, і я перакананы, што ў Господа асаблівы план на Беларусь, і ўсё выкруціцца ў патрэбным рэчышчы. Жыве Беларусь!